Палітычны сезон такая умоўная назва, якая апісвае перыяд найбольшай палітычнай актыўнасці. Зразумела, што ніхто не вызначае канкрэтнай даты пачатку і канца, і гэта залежыць ад геаграфіі таксама, таму што ў Аўстраліі палітычны сезон у студзені, ён так званы абсалютна мёртвы, таму што там лета, а ў Еўропе ў ЗША гэта жнівень, таму што так палітыкі таксама час ад часу маюць права на адпачынак. Таму сезон у Еўропе ў ЗША звычайна пачынаецца ў канцы восені і скончваецца ўлетку. Таму ён у гэтым сэнсе падобны на футбольны сезон. І пачынаецца звычайна з першай сесіі парламента і скончваецца таксама апошняй сесіяй парламента. Ну і таксама ўлетку адбываюцца часам буйныя міжнародныя мерапрыемствы, такія як саміт кіраўнікоў урадаў Вялікай сямёркі і таксама сустрэча кіраўнікоў урадаў Еўрапейскага звязу. Для нас жнівень гэта не перадсезонка, а самы сапраўдны турнір, таму што са жніўнем пасля 2020 года звязана шмат розных падзей, пад які нам трэба рыхтавацца, і таму на гэта сходзіць шмат высілкаў. Але калі казаць пра міжнародку наогул, то жнівень, зразумела, канец жніўня гэта месяц, калі, напрыклад, адбываецца такая цікавая сустрэча ў фармаце гімніха, калі міністры замежных спраў Еўропы сустракаюцца без сваіх дарадцаў, без сваёй каманды і абмяркоўваюць у нефармальнай абстаноўцы планы на бягучы палітычны сезон. Для мяне асабіста жнівень гэта таксама месяц пераглядзець прыярытэты, ну і зразумела намацаваць пэўныя задачы, планы і падрыхтавацца да галоўнай алімпіяды Генасамблеі ААН высокага тыдню, дзе мы спадзяемся ў гэтым годзе нам прыйдзецца безумоўна шмат папацець, але спадзяемся, што голас беларусаў там будзе гучаць як мага мацней.